Дрон з тротылам упаў у Менску. Ініцыятыва «Белпол» выкрала сакрэтны завод для вытворчасці беспілотнікаў у Беларусі. Імпорт выцясняе беларускае, што прымаюць улады ў адказ. Пра гэта, сярод іншага, ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. Трывожны інцыдэнт у Менску. Уначы надчынены тротылам і металічнымі шарыкамі дрон упаў у двары жылога дому на вуліцы Матусевіча. Папярэдне яго заглушылі сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. І хоць абышлося без людскіх ахвяраў, пашкодзіла некалькі аўтаў. Здарэнне выклікала шырокі рэзананс. Якая афіцыйная версія здарэння і чаму пэўная інфармацыя ў ёй выклікае сумнеў? Аліна Скрабунова. Неспокойную ночь пережили жыхары дому 72 на вуліцы Матусевіча ў Менску. Просто у двор прыляцеў беспілотнік. Як кажуць сведкі, спачатку ён урэзаўся ў сам дом, а пасля упаў на запаркаваны аўтамабіль. Проведен осмотр. Зафиксирована следовая картина. Изъяты фрагменты корпуса и крыльев БПЛА, двигатель, приборы навигации и боевая часть, снабженная тротилом и большим количеством поражающих элементов в виде металлических шариков. В настоящее время Следственный комитет во взаимодействии с заинтересованными государственными органами устанавливает все обстоятельства произошедшего. Следчы камітэт завёў крымінальную справу, але галоўнае пры расследаванні не выйсці на саміх сябе, кажа вайсковы і палітычны каментатар Сергей Пеляса. Бо фота дрона, што ўпаў на Матусевіча 72, выклалі не відавочцы, а самыя следчыя. І на ўсіх гэтых здымках налепкі з украінскімі надпісамі, але да іх вытворчасці ёсць пытання. Гэтыя наклейкі, які маюць даказаць, што гэта украінскі дрон. Яны не такія, як в арыгінале. Арыгінальныя украінскія наклейкі, яны не адклеиваюцца, нават пасля збіцця дрона. Пасля таго, як он пролетіць сотні кіламетраў, яго расейцы саб'юць на сваёй тэрыторыі, наклейкі не адклеиваюцца. Дрон, які ўпаў на вуліцы Матусевіча 72 ў Менску, мае адклееныя наклейкі. Чаму ж следчы камітэт хоча зацята выдаць БПЛА за украінскі? В апошнія дні адбылося два парушэнні паветранай прасторы Літоўскай рэспублікі дронамі з тэрыторыі Беларусі. І на гэтым фоне патрэбная была вось гэтая фэйкавая аперацыя, каб паказаць: глядзіце, дрон, які ўпаў на Менск, это украінскі дрон. А значыць, магчыма, і тыя дроны, которые залетелі в Літву, іх жа не знайшлі, так? Гэта таксама хутчэй за ўсё украінскія дроны. Да таго ж дзіўна, што сілы паветранай абароны далі дрону даляцець да густанаселенага Менску, хаця да яго ад украінскай мяжы больш за 300 километров. Ситуация на контроле президента, естественно, начинаются уже там всякие вбросы, фейки. А чей беспилотник? Слушайте, по-простому, какая разница чей? Мы прифронтовое государство. Мы находимся на границе с двумя воюющими государствами. Прилететь может все, что угодно. Это просто нам еще одно напоминание о ценности мирного неба. Сённяшні прылёт дрона ў жылы сектар Менску якраз разбурае наратыў лукашэнкаўскай прапаганды пра мірнае неба над галавой, мяркуе палітычны аглядальнік Андрэй Ягораў. Гэтая сітуацыя вельмі ярка паказвае пра тое, што Беларусь знаходзіцца ў сітуацыі ваеннага канфлікту і ваеннай небяспекі для грамадзянаў Беларусі. Любые завярэнні Лукашенка і ягонай адміністрацыі пра тое, што ўсё нармальна, яны не вартыя нічога. Можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Сённяшні прылёт дрона ў жылы дом Менску абышоўся без ахвяраў. Калі не лічыць затрыманых мінакоў, якіх зазначаюць праваабаронцы, маглі абвінаваціць у перадачы інфармацыі незалежным медыям. Рэжым лічыць нармальным трымаць грамадзянаў у няведанні, не папярэджвае пра пагрозы праз СМС ці ТБ альбо радыё, не дае інструкцыю, як гарантаваць бяспеку дзецям альбо сталым людзям. Для рэжыму куды важней трымаць грамадзянаў пад кантролем, чым клапаціцца пра іх здароўе ды бяспеку. Залёты расійскіх дронаў на тэрыторыю Беларусі сталі рэгулярнымі. Толькі за тыдзень з 7 па 13 ліпеня ў паветраную прастору нашай краіны уваходзілі не менш за 59 беспілотнікаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Не толькі ў небе, але і на зямлі.
Ініцыятыва «Белпол» выявила ў Менску сакрэтны завод, што займаецца серыйнай вытворчасцю ударных беспілотнікаў, аналагічных іранскаму «Шахеду». Вытворчыя плошчы набылі на дачку падсанкцыйнага прадпрыемства на загад Лукашэнкі. Набліжаны ж да яго Віктор Шейман курыруе праект, прыбытак ад якога на канец года можа скласці больш за 76 мільёнаў долараў. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. В Фрунзенском районе столицы, всего в нескольких минутах от жилой застройки, школ и детских садов, режим Лукашенко строит предприятия военного назначения, способные производить около 1000 ударных дронов в год. Это значит, что в случае атаки на данное предприятие, которое, естественно, в случае войны станет законной военной целью, с большей долей вероятности могут пострадать мирные жители Минска. Як удакладняе Белпол, завод будуюць пад шырмаю прыватнага прадпрыемства беспілотныя лятальныя апараты. Яно ёсць дачыннай фірмай беларускага канструктарскага бюро «Беспілотныя верталёты» і створаныя для таго, каб не трапіць пад санкцыі. Працу гэтай кампаніі кантралюе фірма «Вектор Капітал Груп», звязаная з паплечнікам Лукашэнкі Вікторам Шейманам, а сууладальнікам прадпрыемства «Беспілотныя лятальныя апараты» ёсць Уладзімир Япрынцаў. Это один из ветеранов белорусского околорежимного бизнеса, входивший ранее в топ-20 богатейших бизнесменов Беларуси, бывший партнер опального чижа. Именно поэтому его появление в протоколе совещания по ЗАО «Беспилотные летательные аппараты» говорит о том, что речь идет о контролируемом режимом проекте, где частный бизнес – это только лишь ширма. Прадпрыемства «Беспілотныя лятальныя апараты» ўжо займаецца серыйнай вытворчасцю рэактыўнага крылатага беспілотніка «Аскалон», аналага іранскага «Шахеда», а таксама ударнага БПЛА «Миратворац». Ян Федорович, Белсад. Імаверна, што ніякі дрон у Літву не прылятал. Галоўнакамандуючы літоўскай арміі генерал Раймундас Вайкшнорас заявіў, што інфармацыя пра беспілотны лятальны апарат, які напярэдадні літаральна паставіў на вушы ўсю краіну, можа быць непраўдзівая. Генерал кажа, што відэа, якое разляцелася па сацыяльных сетках, магло быць знятае ва ўкраіне. Дрон, што нібыта прыляцеў у Літву з Беларусі, дагэтуль не знойдзены. Са словаў Вайкшнораса з апытання жыхароў складаецца ўражанне, што насамрэч большасць нічога не бачыла, але штосьці чула. Гаворка пра беспілотнік, які ўчора раніцаю быў заўважаны над Вільнёю. Ён прылятаў на вышыні прыблізна 200 метраў у кірунку Коўна. Паводле выдання «Флагшток», напярэдадні БПЛА мог заляцець у Гомельскую вобласць, калі Расія пачала паветраную атаку супраць Украіны. Сілуэты і характэрны гук давалі падставу меркаваць, што гэта мог быць дрон тыпу «Гербера». Расійскія аэрафлоты і датчынныя перавознікі за апошнія дні скасавалі больш за 100 рэйсаў. Фінансавыя страты авіякампаніі могуць скласці болей за $3 мільёны. Адмены працягнуліся і сёння. Гэтак скасавалі адзін начны і адзін ранішні рэйсы з Масквы ў Менск. Адмены і рэйсы ў зваротным кірунку з вылетам а палове на 7 раніцы. Гэта стала наступствам атакі, якую кіберпартызаны здзейснілі ў ноч з 27 на 28 ліпеня. У яе выніку былі знішчаныя больш за 7000 сервераў і працоўных станцыяў у офісах і дата-цэнтрах аэрафлоту. 32 асобы затрыманыя ў Польшчы. Іх падазраюць у супрацы з расійскімі спецслужбамі. Польскі прэм'ер Дональд Туск кажа, што гэтыя людзі маглі выконваць заданні, звязаныя з дыверсіямі, падпаламі і гвалтам. Сярод затрыманых грамадзяне Польшчы, Расіі, Украіны і Беларусі. Пра іншыя падзеі замежжа у нашым дайджэсце. Россия нанесла удар по территории поправчай колонии у Запорожской области Украины. Як паведаміў кіраўнік абласной вайсковай адміністрацыі Іван Федораў, у выніку атакі загінулі сама меней 17 чалавек, больш за 40 атрымалі раненні. Разбураны будынак калоніі, пашкоджаныя жылыя дамы паблізу. Каментуючы атаку, кіраўнік офіса прэзідэнта Украіны Андрэй Ярмак заявіў, што рэжым Пуціна мусіць панесці за гэткія дзеянні сур'ёзныя эканамічныя і вайсковыя наступствы, якія пазбавілі бы яго магчымасцяў ваяваць.
У Ростовской в области России минулой ночью обломки беспилотника пошкодили 2 цягнікі на станции Сальск. У некалькіх пассажирских вагонах маршруту Новокузнецк-Кисловодск было выбитое шкло. Людей эвакуявалі. Загарэўся грузовы цягнік, што стаяў побач. Пацярпелых, паводле афіцыйных звестак, няма. Як заявіў украінскі бок, удар быў нанесены па тым месцы, дзе размяшчаўся лагістычны хаб для перакідвання рэсурсаў, паліва, боепрыпасаў ды іншых грузаў на фронт. Дональд Трамп ізноў падняў пытанне пра мір ва ўкраіне. Прэзідэнт США скараціў тэрмін, які ён нібыта адводзіць Крамлю на спыненне вайны, да 10-12 дзён. Падчас публічнага выступу Трамп заявіў, што стаміўся чакаць і больш не бачыць прагрэсу з боку Расіі. З ягоных словаў, у выпадку бяздзейнасці Крамля ён гатовы звярнуцца да новых тарыфаў і санкцыяў. Так, я збіраюся ўсталяваць новы тэрмін на 10 ці 12 дзён, пачынаючы з сёння. Няма сэнсу чакаць, я хачу быць шчодрым, але мы проста не бачым ніякага прагрэсу. Мы шмат разоў думалі, што гэтае пытанне развязанае, аднак потым прэзідэнт Пуцін выходзіць і пачынае запускаць ракеты па нейкім горадзе, напрыклад, Кіеве, і забівае шмат людзей у доме састарэлых ці дзесьці яшчэ. Аднак у Маскве на заяву Трампа адрэагавалі скептычна. Расійскія МЗС і набліжаныя да Крамля эксперты назвалі ультыматумы пустымі словамі. Намеснік старшыні Савету бяспекі Расіі, былы прэзідэнт Дмітрый Медведзеў, увогуле заявіў, што новы ультыматум Трампа – гэта, цытата, «крок да вайны з Расіяй». 14 ліпеня амерыканскі прэзідэнт заклікаў Маскву дасягнуць мірнага пагаднення з Украінаю цягам 50 дзён. Інакш ЗША увядуць 100% другасныя мыты супраць усіх дзяржаваў, што працягваюць гандаль з Расіяй. Міжнародныя аналітыкі папярэджваюць, магчымае ўзмацненне эканамічнага ціску на Расію можа паўплываць на сусветныя рынкі, выклікаўшы рост цэнаў нафты і ўзмацненне глобальнай інфляцыі. З наступнага года ва ўкраіне будучыя дактары і фармацэўты, незалежна ад формы навучання, будуць абавязаныя праходзіць афіцэрскае вайсковае рыхтаванне. Адпаведны закон падпісаў прэзідэнт Владзімір Зеленскі. Раней такое рыхтаванне было добраахвотным. Таксама кіраўнік дзяржавы зацвердзіў новы закон, што дазваляе украінцам старэйшым за 60 гадоў падпісваць кантракт на вайсковую службу, калі медычная камісія прызнае іх прыдатнымі. Кантракт магчымы на 1 год з выпрабавальным тэрмінам 2 месяцы і толькі з пісьмовай згоды камандзіра вайсковай часткі. Ярослаў Сцешык, Павел Алейнікаў, Белсат. Беларуская прадукцыя саступае імпарту. У першым паўгоддзі сёлета на паліцах стала на 3% менш айчынных тавараў, чым за гэты ж перыяд летась. На гэта ўлады маюць свой план. Гэтак Савет міністраў разглядае адмену контрсанкцыяў на еўрапейскую прадукцыю, аналагі якой аказаліся даражэйшымі, а высілкі плануюць скіраваць на вытворчасць уласнай прадукцыі папулярных імпартных тавараў. Як яшчэ думаюць абараніць унутраны рынак, ведае Юлія Цяльпук. Калі летась у першым паўгоддзі беларуская крама выстаўляла на продаж умоўна 58 галовак цвёрдага сыру, то сёлета ў той жа перыяд выставіла толькі 55. 0,03% беларуская прадукцыя саступіла імпартнай у першыя 6 месяцаў год да года, згодна са статыстыкаю Белстат. У гадавым вымярэнні айчынная прадукцыя можа губляць нават 6,5% у раздробным товаразвороте. Если доходы растут, возможности людей повышаются, улучшаются, то они начинают голосовать как бы рублем, то есть выбирать что-то более, может быть, дорогое, но более качественное. Часто, особенно, что это именно в сегменте непродовольственных товаров, качественное не всегда означает, далеко не всегда, как мы видим, означает белорусское. Калі паглядзець дэталёва, то лядоўні і іншую айчынную бытавую тэхніку беларусы набываюць у 34 выпадках са 100. Яшчэ 3/4 нехарчовых тавараў – гэта ўжо імпарт. З Кітаю, Еўразвязу, Польшчы і Нямецчыны ў прыватнасці, з Казахстану і Турцыі. У дакументах, якія мы атрымалі праз Белпол, Савет міністраў прымушае маркетплейсы прадаваць больш беларускіх тавараў, але тут жа загадвае чыноўнікам скараціць спіс еўрапейскіх, супраць якіх у 21 годзе ўвёў контрсанкцыі.
падаць аргументаваную пазіцыю мэтазгоднасці захавання контрсанкцыйных захадаў на імпарт альбо мэтазгоднасці іх адмены з улікам інфлятагеннасці тавараў і неабходнасці насычэння ўнутранага спажывецкага рынку якаснымі таварамі ў даступных цэнах. Простымі словамі, аналагі забароненых для ўвозу ў Беларусь тавараў аказаліся больш дарагімі ці менш якаснымі, чым патрабуе ўнутраны рынок. Привезти товар из Польши это значительно может быть дешевле, чем, например, везти аналог из Китая. Да, то есть уже чисто на издержках цена товара этого может возрасти. Второй момент, безусловно, чем больше аналогов каких-то тех там, одного и того же товара, например, дезодоранта, то, соответственно, больше конкуренция, и фирмы, компании стараются снизить максимально там свои издержки, соответственно, не дать расти ценам. У планах Саўміну наладзіць вытворчасці ў Беларусі аналагаў найбольш папулярных тавараў бытавога імпарту. Ёсць і задачы для марк, датычныя продажу Беларусі ў Расею асобных харчоў. Вызначыць пералік харчоў, на аб'ёмы рэалізацыі якіх і цэны на ўнутраным рынку ўплывае сітуацыя ў Расеі. Выпрацаваць механізм экспартных мытаў на гэтыя тавары. У мытным кодексе Еўразійскага эканамічнага саюзу дзее прынцып свабоднага перамяшчэння тавараў. Абмежаванне ў выглядзе мытаў можна ўводзіць толькі дзеля абароны нацыянальнай бяспекі, здароўя насельніцтва, аховы раслінаў і жывёлы ці пры крытычным недахопе тавараў унутры краіны. Юлія Цяльпук, Белсат. Пабачыць унутраную кухню дыктатуры гэткі шанец выпадае нямногім. Адзін з беларускіх актывістаў, які сёння вымушана застаецца ў эміграцыі, падзяліўся з выданнем «Флагшток» незвычайнай гісторыі. Гомельскія міліцыянты выпадкова дадалі яго ў свой закрыты службовы чат. Маладзён, які быў вымушаны з'ехаць з Беларусі ад палітычнага пераследу, з дапамогаю вайберу абтэлефаноўваў міліцэйскія пастарункі, ладзіў пранк праваахоўнікам. Напрыклад, ён набіраў з гомельскага аблвыканкаму, каб распавесці міліцыі пра залёты ў рэгіён расійскіх дронаў. Нечакана тэлефоннага пранкера далучылі спачатку да закрытай групы шашлыкі, а затым да саюза спецыялістаў. Прыкладна месяц мужчына назіраў за службовым ліставаннем міліцыянтаў, якія, акрамя матэрыялаў датычных іхных непасрэдных службовых абавязкаў у расследаванні крадзяжоў, выкладалі ў групу і справаздачы наконт супрацьдзеяння экстрэмізму і працы з беспрацоўнымі. Цяпер нявольнага сведку ўнутранай кухні сілавікоў выдалілі з чату. З леташняга лістападу ў таксістаў канфіскавалі 307 аўтаў. Пра гэта паведамляе Міністэрства транспарту Беларусі. Прычына – праца без рэестру, што забаронена правіламі нерэгулярных перавозак. У нашай краіне зарэгістравана болей за 26 тысяч аўтамабіляў таксі. Найбуйнейшым прадстаўніком рынку ў Беларусі застаецца Яндекс.Таксі. Таксама ў Менску працуе найстарэйшая служба «Таксі 135». У гэтым траўні свае таксоўкі запусціў мабільны аператар А1, а летам пра старт бета-тэставання пасажырскіх перавозак заявіла кампанія Wildberries. Рэсурсы смеццевых палігонаў у Беларусі вычэрпваюцца. Праз 10 гадоў усе яны запоўняцца або амаль запоўняцца. Пра гэта распавялі ў Міністэрстве жыллёва-камунальнай гаспадаркі. З іншага боку, чыноўнікі запэўніваюць, да таго часу перапрацоўваць будуць 90% усіх цвёрдых камунальных адкідаў. Наколькі выканальны гэты план і што кожны з нас можа зрабіць, каб смецця стала менш? Ірына Драфійчук. Сабранае ад насельніцтва смецця найчасцей вязуць на смеццевы палігон. Але выглядае, праз 10 гадоў вывозіць адкіды не будзе куды. Каля паўсотні дзейных палігонаў да гэтага часу могуць перапоўніцца, мяркуюць чыноўнікі. У найбліжэйшыя гады запасы магутнасцяў у такіх вобласцях, як Берасцейская, Віцебская, Гомельская і Гарадзенская, дасягнуць мяжы. А вось у Магілёўскай і Менскай вобласцях ён практычна будзе вычарпаны і наблізіцца да крытычнага. Цвёрдых камунальных адкідаў у Беларусі ўтвараецца штогод больш за 4 мільёны тонаў. Пераважна гэта тое, што мы выносім на сметнікі. 430 кілаграмаў на кожнага чалавека за год. І гэта ў 2,5 разу больш, чым у 90-е гады мінулага стагоддзя. Эта вот тенденция неблагоприятная, она во многом связана с развитием различных отходов тары упаковки. Опять же, не потому, что кто-то хочет вредить окружающей среде, а потому, что здесь есть важная экономическая составляющая. Например, одноразовая пластиковая упаковка
упаковка дешевая, она позволяет продлевать сроки годности продуктов, доставлять их в том числе в отдаленные районы. Часткова дапамагло б вырашыць праблему перапрацоўвання смецця. Паводле стратэгіі развіцця жыллёва-камунальнай гаспадаркі цягам папярэдніх 12 гадоў выкарыстанне цвёрдых камунальных адкідаў павялічылася з 10 да амаль 40%. На сёлета ў дакуменце усталяваны план на 64%. Стратегия будет направлена на формирование эффективной системы с единой глобальной целью – обеспечение к 2040 году уровня использования отходов производства и потребления не менее 90%. Але гэта нерэальная мэта нават для арганічных кампаставаных адкідаў, кажуць эколагі. Да таго ж, у Беларусі найчасцей адкіды не перапрацоўваюцца, а выкарыстоўваюцца як альтэрнатыўнае паліва. І не заўсёды абавязкова гэта дастатковая будзе фільтрацыя дыму, які утвараецца пры спальванні такога РДФ паліва. Вось. І на жаль, выкідваюцца шкодныя рэчывы ў атмасферу. Сярод іншага, лініі для вырабу паліва запланаваныя ў новым заводзе на палігоне Трасцянецкі. Але найбольш эфектыўна не перапрацоўваць смецце, а змяншаць яго колькасць. Трэба адмаўляцца ад аднаразовых рэчаў, аднаразовых упакоўкі, паўторна выкарыстоўваць рэчы, рамантаваць рэчы, абменьвацца рэчамі. На жаль, істотных захадаў у Беларусі ў гэтым накірунку пакуль што няма. Экалагічныя паводзіны ў абыходжанні са смеццем фармуюцца гадамі, а ў еўразвязе, сярод іншага, і стымулююцца фінансава. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. І інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць праграмы Белсат онлайн і студыя Белсат, у якіх да мяне далучыцца Алей Залеўскі. Так, як заўсёды, зрэшты, вітаю спадарства. Чаму дрон прызямлілі над горадам Менскам, а не на падлёце да яго? Ці павінныя ўлады інфармаваць грамадзянаў пра небяспеку ў такіх выпадках? Навошта СК паказаў украінскія налепкі на БПЛА? Гэтае пытанне ў размове з экспертамі ўжо неўзабаве, пакуль агляд найцікавейшых публікацый старонкі Белсат.eu. Не хацеў сядаць у турму і таму кінуўся пад цягнік. Прэс-сакратар каменданта польскай паліцыі Гданьску пракаментаваў нашай інтэрнэт-старонцы трагічны інцыдэнт з беларускім экс-добраахвотнікам, які адбыўся ў мінулую пятніцу. Паводле праваахоўнай службы паведамленне пра інцыдэнт, у выніку якога на чыгунцы загінуў мужчына, паступіла незадоўга да 2 гадзіны ўначы. На месцы пад кіраўніцтвам пракурора і пры ўдзеле судова-медычнага эксперта паліцыянты следчай групы правялі агляд. Паліцэйскі тэхнічны спецыяліст сабраў доказы і падрыхтаваў фотадакументы. Супрацоўнікі выявілі і апыталі сведак. З папярэдніх высноваў паліцыянтаў вынікае, што да здарэння не мелі дачынення трэцяй асобы. Усе матэрыялы, а таксама хадайніцтва аб адкрыцці крымінальнай справы перададзеныя ў пракуратуру. У ноч на пятніцу 25 ліпеня былы баец палка пагоня, 28-гадовы Ягор І, скончыў жыццё самагубствам, скочыўшы пад цягнік. Трагедыяй папярэднічала спатканне загінулага з сябрам, якога Ягор катаваў амаль сотні. Падрабязней пра трагедыю чытайце на сайце belсat.eu. Быў бы тавар, а пакупнік знойдзецца. У Віцебску сілавікі ўрачыста адкрылі краму тавараў, зробленых вязнямі, у тым ліку палітычнымі. На адкрыцці пункту продажу тавараў для дому і лецішча за даступныя цэны былі песні, танцы, балонікі, пераразанне стужак, чырвоная дывановая дарожка і шарэнга мясцовых чыноўнікаў і сілавікоў. У асартыменце мэбля, тавары для саду і агароду, адзенне, сувеніры, паліграфія і шмат іншага. Тое, што прадукцыю вырабілі ў калоніях, Белсату пацвердзілі безпасярэдне ў краме. Так, у асноўным у нас ідзе драўляная мэбля і кованая мэбля, мангалы. На кожную прадукцыю знойдзецца пакупнік, бо пакупнікі ў нас, вядома, ёсць. Цэны ў нас ніжэйшыя. Дарэчы, гэта ўжо 15-я такая крама ў нашай краіне. Дык хто каго ўтрымлівае? Вязні дзяржаву ці дзяржава вязняў? Адказ шукайце на сайце belsat.eu. Замест словаў салідарнасці, запрашэнне ў турму і ў саюзную дзяржаву. Скандал з дэкпікамі кіраўніка Байсол Андрэя Стрыжака пракаментаваў таксама аматар падобных рассылак Олег Гайдукевіч.
Блогер Андрей Павук патэлефанаваў адыёзнаму дэпутату палаты прадстаўнікоў. Аднак на просьбу пракаментаваць рассылку стрыжаком непрыстойных фота дзяўчатам Гайдукевіч адказаў, што яго больш цікавіць, колькі той скраў грошай. На думку Гайдукевіча, стрыжак 5 гадоў кладзе на ўсіх. Тое, што паказваюць на дыкпіках, таму стрыжаку выгадна, каб абмяркоўвалі дыкпікі, а не грошы. Пераказваюць размову, у якой прысутнічае нецэнзурная лексіка, нашыя калегі з сайту Белсату. Цалкам размову можна прачытаць і паслухаць на belsat.eu. Ну і завяршаем наш сённяшні агляд чарговым этапам бясконцага падарожжа аўтара нашай старонкі адвечнага вандроўніка Сашы Гойшака, які гэтым разам дзеліцца сваімі ўражаннямі пра Коста-Рыку. У турыстычных буклетах пура віда, то бок чыстае жыццё, але ўжо на мяжы Коста-Рыкі чэргі пад пякучым сонцам, бюракратыя і махлярства. Коста-Рыка пакінула складанае адчуванне. Прырода бясконца прыгожая, пляжы як з паштовак, ляніўцы, джунглі, экзотыка, ўсё на месцы, але людзі нейкія адчужаныя, закрытыя. Гэта рай для тых, хто шукае прыгожых картак, сонца, какосаў і пура віда. Але душэўнай цеплыні тут няшмат. Краіна нібыта існуе выключна для турыстаў. Прыгожа упакованая, акуратная, але без жывога твару. Глянуў і добра. Але ці хацеў бы я вярнуцца? Наўрад. Мо падарожжа ў Коста-Рыку і даволі складанае выпрабаванне, але прынамсі чытаецца пра яго лёгка і захапляльна. Асабліва на нашым сайце belsat.eu. Дрон у Менску упаў у тым жа раёне, дзе паводле ініцыятывы былых сілавікоў Белпол знаходзіцца сакрэтны завод па вытворчасці БПЛА. Супадзенне зараз высветлім у размове з прадстаўніком гэтай арганізацыі Владзімірам Жыгарам. Запрашаю. Спадарства, вы можете каментаваць наш эфір, а таксама паставіць лайк пад трансляцыяй, як зрабіць гэта бяспечна. Знойдзеце інструкцыю там жа пад нашай трансляцыяй. І нагадаю, што мы праводзім апытанне кожны эфір. Цяпер пытаемся, ці верыце вы версіі следчага камітэту адносна беспілотнікаў Менску. Варыянты адказу: так, выглядае праўдзіва, не, да іх няма даверу, а якая альтэрнатыва, або праўды гэтак і не даведаемся. Пакуль пераважна галасуюць за апошні варыянт пра тое, што немагчыма даведацца праўды, але мы паразмаўляем з экспертамі і даведаемся, якія, прынамсі, найбольш верагодныя гіпотэзы гэтага здарэння могуць быць. Слушна, так, прынамсі, наколькі магчыма, вось да яе і пастараемся наблізіцца да праўды. Сёння ўначы ў Менскім двары па вуліцы Матусевіча, 72, гэта ўжо дакладна, упаў дрон. Па сведчаннях відавочцаў, інцыдэнт адбыўся каля 2 гадзінаў ночы. На шчасце, пацярпелых няма. Як кажуць сведкі, міліцыя прыбыла толькі праз 25 хвілінаў пасля здарэння. Падзенне беспілотніка трапіла адразу на некалькі камераў відэаназірання. Спачатку жыхары пачулі гук матору, потым выбух, а далей камеры зафіксавалі падзенне абломкаў і іскры. Абломкамі пашкодзіла некалькі аўтаў. Мінабароны заявіла, што спрацавалі сілы супрацьпаветранай абароны. Прапагандысты спачатку не ведалі, як рэагаваць. Азаронак у сваім тэлеграм-канале пераконваў, маўляў, якая розніца, чый беспілотнік. Мы прыфрантавая дзяржава. Прыляцець магло адкуль заўгодна. Пазней следчы камітэт паведаміў, што распачаў крымінальную справу паводле факту падзення БПЛА. Таксама СК заяўляе, што беспілотнік меў баявую частку з тротылам і металічнымі шарыкамі ў якасці параджальных элементаў. Афіцыйна сілавікі пакуль не абвяшчалі, чый гэта дрон і адкуль ён прыляцеў. Але ў відэа, распаўсюджаным СК, паказаны шэраг фотаздымкаў нібыта таго самага беспілотніка з налепкамі па-ўкраінску. Гэтыя фота не з'яўляюцца незалежна верыфікаванымі. І да нашага эфіру далучаецца Владзімір Жыгар, прадстаўнік аб'яднання Белпол, з якім мы абмяркуем гэтую, не толькі гэтую тэму. Вітаем вас. Вітаем, спадар Владзімір. Добрый вечер. Так. Ну што ж, версія з налепкамі, ведаеце, і Белсат аднойчы сутыкаўся з сітуацыяй, калі на нашыя сістэмныя блокі наклеілі налепкі і пазней распачалася крымінальная справа. Уласна, што ў гэтай версіі такога падазронага з налепкамі і якія факты, якія сцверджанні б маглі б казаць пра аб'ектыўнасць расследавання следчага камітэта, калі вось мы пачуем далейшую версію? Так, а што выклікае пытанне пры гэтым?
Ну, так об этом же говорит режим Лукашенко. С каких это пор мы начинаем ему верить? Или вы думаете, что если бы это был российский, условно, БПЛА, ну, хотя, скорее всего, так оно и есть, они бы об этом рассказали и сказали, что да, действительно, это российский БПЛА. Либо у нас есть какие-то прецеденты, когда они действительно подтверждали то, что и так рассказывали, показывали про российское БПЛА. Здесь вопрос, наверное, в другом. Если это украинский дрон, то каким образом он пролетел более 300 километров, фактически сделал крюк над Минском, и только потом его, скажем так, система РЭП принудительно, скажем так, отключила. Почему это было не сделано над, например, каким-нибудь лесом, полем? Почему? Где система ПВО? Где военно-воздушные силы, которые должны были перехватить, как они утверждают, ударные БПЛА? Почему при ударе о дом БПЛА не сдетонировал? И потом, когда он упал, он тоже не сдетонировал, потому что ведь они утверждают о том, что это украинский БПЛА, даже называют некоторые модели, где эти модели на самом деле могут переносить достаточно внушительное количество взрывчатого вещества. Ну, яны і заявілі таксама СК заявіў, што там было траціл і шарики так металлічныя для павелічэння шкоды. Но вы же понимаете, что ударная БПЛА проектируется в том числе с расчетом на то, что система РЭП будет их, скажем так, подавлять. И когда они будут падать, они должны сдетонировать. То по какой причине данный БПЛА ударился в дом и не сдетонировал, и потом, когда упал об асфальт, тоже он не сдетонировал. Это все указывает на то, что это скорее какой-то разведывательный дрон. С учетом того, что он упал и, скажем так, был отключен принудительно, скажем так, системой РЭП над Минском, возможно, имеет место ситуация, когда режим Лукашенко прекрасно был осведомлен о пролете через воздушное пространство Республики Беларусь этого объекта, но из-за того, что в самом Минске, вокруг Минска достаточно много систем РЭП, сам БПЛА сбился, скажем так, с маршрута, был отключен и врезался в дом. Опять-таки, мы здесь просто можно посмотреть на карту Минска и определить, откуда он летел, куда он врезался и где находится Украина. Мы бачым тут нейкія супярэчнасці, бо з аднаго боку гэты дрон спрабуюць выдаць за ўкраінскі і паказаць Украіну агрэсара, а з іншага боку ўжо ёсць сведчанне пра нейкія затрыманні людзей, якія нешта бачылі, ведаюць, навошта спрабуюць людзям закрыць рот. Ну, потому что, во-первых, об этом в первую очередь сказали независимые СМИ, и режиму Лукашенко пришлось использовать свой пропагандистский весь аппарат для того, чтобы, скажем так, наверстывать упущенное. И, безусловно, мы уже это много раз видели, опять-таки, и с крысами в ведре, и с прорывом границы, нужно обвинить Украину, потому что русских они обвинить попросту не могут. И нужно как-то объяснить своему, даже пускай не самому большому электорату и вот этой вот большей части людей, которые, скажем так, которые вне политики, что это виной этому является Украина. А чаму зараз, каб ужо закрыць это пытанне з гэтым падлётам да Менску, да, сапраўды, чаму ён не быў збіты на падлёце да горада, бо мы ведаем, што ёсць, прынамсі, з адкрытых крыніцаў, да, там спецыяльная зенітная бригада 15-я, так, у якіх С-300, С-400, Торм, М2К, так, не выключаю, што і панцырь там недзе падобны, штосьці накшталт ёсць. Не ўключалі гэтую сістэму, каб не навадзіць шуму, скажам так, бо яна гучная, так, разумею, это процессы сам. Не, ну если вы сбиваете дрон над полем или над условным лесом, то этот шум, ну, это меньшая из проблем, особенно если ты прекрасно понимаешь, что это ударный БПЛА, который движется вообще по непонятному для тебя маршруту. И здесь ответ, по-моему, лежит на поверхности. И он упал, потому что о нем режим как бы знал, что он будет пролетать. И так получилось, что не специально он сбился с маршрута, опять-таки, потому что он пролетает над Минском, а вокруг Минска, в самом Минске достаточно много стоит систем РЭП, особенно над различного рода так называемыми правительственными зданиями. И он упал там, где он упал.
Почему его не глушили раньше? Потому что знали о том, откуда он летит и куда он летит. То бок ёсць маршруты, на вашу думку, все-таки Лукашенко мае маршруты этих дронов. И атрымліваецца, тыя дроны, которые сбиваются, дезориентуются ЗСУ украинскими, так, силами войсковыми, вот ён про іх и не ведае маршруты, и, адпаведна, беларуская держава да іх и не падрыхтаваная. Такая логика. Но вы же понимаете, что это не Лукашенко лично не знает точный маршрут, потому что это его мало интересует. Он просто прекрасно осознает, он дает, скажем так, свое такое политическое добро на то, чтобы это происходило. И те же самые так называемые белорусские военные, они прекрасно знают, и, я думаю, их прекрасно осведомляют о том, во сколько и что будет пролетать. И поэтому представьте себе, более 300 километров летит над Минском, фактически в очень недалеком расстоянии от официальной резиденции Лукашенко Дрозды. И никто ничего с ним не делает. И только потом доблестная РЭП, как они говорят, сбивает. Но РЭП не сбивает. А РЭП всего лишь, можно сказать, гасит этот БПЛА, и он отключается, и он планирует и падает. То бок яны маглі знаць таксама, што гэта дрон-выведнік, не боевой. Они могут своей системой РЭП определять, что это за БПЛА, но в данном случае, скорее всего, это даже было не нужно, потому что они точно знали, откуда и что летит, и что это, в принципе, не представляет никакой угрозы. Почему этот ударный украинский, с их слов, БПЛА врезался в дом и не взорвался? Почему, когда он упал об асфальт, он не взорвался? Почему не эвакуировали все дома близлежащие? Потому что там должно было быть, опять-таки, если исходить из логики режима, там должно быть очень внушительное количество тротила. Почему все эти дома не были эвакуированы? Тым больше яны самі прызналі, да. Так, а вось уласна, а чаму, калі яны спрабавалі выдаць гэты дрон за ударны, чаму не разаслалі СМС, чаму не папярэдзілі грамадзянаў, каб пацвердзіць вось гэты імідж мірнага неба Беларусі над галавой, што уласна улады клапоцяцца над забеспечваннем. Так, это было б логічна з іх боку. Бяспекі грамадзянаў. Чаму так? Это логично с нашей стороны, когда мы смотрим на это все. Но со стороны, когда ты находишься в Беларуси, там нету каких-то независимых экспертов, которые скажут: стойте, господа, но ведь нужно было сделать вот так, вот так, вот так. Там есть только одна позиция, это позиция пропаганды, она называется официальные позиции, и все. А люди, белорусы, они попросту не знают методики действий в данном случае. Я помню ситуации, когда были условно в Мозере там минирование, и я помню прекрасно, что происходило, как всех эвакуировали, как все было оцеплено. И хотя все понимали, что это, скорее всего, просто фейк. И это занимало много часов. Здесь в данном случае ничего. Ну, это потому что это понимаем мы с вами, это мы с вами можем обсудить и поставить, скажем так, под сомнение официальную версию режима. А там такое сделать не могут. Там есть только одна позиция. И все. Дзякуй Богу, што без ахвяраў у дадзеным выпадку абышлося, да, бо калі вот мы блізкія да той версіі, так, праўдзівай, якую цяпер абмяркоўваем, так, то, ну, сапраўды, это толькі дзякаваць Богу, што абышлося без ахвяраў у дадзеным выпадку, але я не магу не задаць пытанняў. Спадар Владзімір, бо дрон упаў у Фрунзенскім раёне па вуліцы Матусевіча, так, і вашае расследаванне, пра якое мы вось зараз пачнем абмяркоўваць, таксама знаходзіцца ў гэтым ж раёне, так, толькі на Янкі Маўра іншы канец, так, гэтага раёне. Супадзенне? Супадзенне. Ну вот скажуць сёння па БТ ў дзяржаўнай прапагандзе, што вот спецыяльна падрыхтавалі расследаванне, яшчэ і дрон Жыгар запусціў. Да, безусловно. Вот в том-то и дело, что мы с вами можем это обсудить. В Беларуси предоставят одну единственную какую-то позицию, которую будут продвигать. И, безусловно, они там вообще эквилибристы, они могут делать все, что угодно. Мы-то с вами понимаем, что есть определенные, скажем так, нюансы, есть вещи, которые вызывают огромные сомнения. Ну, а если говорить про наше расследование, то это, безусловно, просто совпадение. Так, зараз... Уласна, я перад тым, як мы перайдзем да расследавання, хацела б запытаць на вашу думку, як будуць разгортвацца цяпер падзеі, як улады будуць спрабаваць адбудаваць давер да сябе пасля гэтай сітуацыі з дронам, які, уласна, упал, і становіцца зразумела, што, ну, хутчэй за ўсё, ён быў не украінскі. Вось следчы камітэт крымінальную справу завёў.
Чаго варта чакаць далей? Можа, інструкцыі з'явяцца па інфармаванні грамадзянаў, прынамсі так, пра магчымую Ці небяспеку. знойдуць вінаватых? Вот, ну, па логіцы, якія цяпер... Вот. Ну, давайте хотя бы их проговорим. Понимаете, здесь ситуация такая, что они сейчас действуют по своему, скажем так, такому алгоритму. Сейчас будет возбуждено уголовное дело, безусловно, будут определены виновные, никакого реального расследования, независимого расследования того, что произошло, не будет. А главное, не будет, никогда не будет поднят вопрос, как, по их мнению, БПЛА пролетел более 300 километров, ведь он летел не только там условно над полями и лугами, он летел и над какими-то другими городами. Где были ПВО, где была РЭБ, где были ВВС Республики Беларусь, кто ответственен за то, что дрон долетел до центра Минска, сделал там крюк и врезался в дом. Так, эти вопросы, конечно же, никто поднимать не будет. Наша аўдыторыя пагаджаецца, можна так сказаць, з вами, што ну, 35% нават лічаць, што праўды мы не даведаемся ў прынцыпе, так? Ну і 49 заяўляюць, што няма даверу да версіі следчага камітэту. Мы зараз пакажам, так? Бо это ж падзея, мы цяпер абмяркоўваем яе тэхнічную, скажем так, рэалізацыю і наступствы, але яна, безумоўна, будзе мець і наступствы для грамадства ў цэлым беларускага. Вось, бо ну, не раз і не два мы ў нашых эфірах папярэджвалі, што рана ці позна дроны пачнуць падаць і ў гарадах Беларусі. Якімі будуць асноўныя наступствы сённяшняга інцыдэнту, як для ўладаў Беларусі, так і для жыхароў нашай краіны? Мы запыталіся у палітычнага дзеяча і аналітыка Андрэя Ягорова. Слухаем яго і вяртаемся ў студыю. Гэтая сітуацыя вельмі ярка паказвае пра тое, што Беларусь знаходзіцца ў сітуацыі ваеннага канфлікту і ваеннай небяспекі для грамадзянаў Беларусі. Любые завярэнні Лукашенко і ягонай адміністрацыі пра тое, што ўсё нармальна, яны не вартыя нічога. Можа здарыцца ўсё, што заўгодна. І не трэба думаць пра тое, што Беларусь знаходзіцца па-за гэтым канфліктам. Это значит, што расійскія войскі зноў могуць увайсці на беларускую тэрыторыю, што з беларускай тэрыторыі могуць ажыццяўляцца дыверсійныя атакі расейцаў на Украіну, што дроны могуць падаць, што удары па Беларусі прэвентыўныя могуць наносіцца украінскім бокам. Усё гэта можа здарыцца. Мы знаходзімся ў вайне, гэта рэальнасць існавання беларусаў унутры краіны. Ну, такі трывожныя, так? Андрэй Ягораў такі ён больш стрыманы, так, як правіла, у сваіх ацэнках, без радыкальных, а тут, на вашу думку, якія цяпер вось пасля гэтай падзеі, і дрон ж днямі быў у Літве, дарэчы, што з ім там падобны таксама невядомасць, як і з нашым беларускім дронам, быў ён ці не. Вось якія цяпер для Беларусі рызыкі, улічваючы гэты дронапад, і нарастаюць, якія вы бачыце вот асноўныя слабыя месцы вузкія, дзе Беларусь якім чынам можа быць уцягнута яшчэ больш у вайну? Ну, понимаете, Белпол неоднократно про это говорил, что практически уже без малого 500 белорусских предприятий в той или иной мере работает в интересах выполнения гособоронзаказа России. Белорусские предприятия делают ударные БПЛА, разведывательные БПЛА, делают прицелы для танков и для артиллерии, делают патроны, делают активные снаряды, артиллерию, шьют одежду. Безусловно, да, огромное количество белорусских предприятий, белорусов работает на войну, и это все больше и больше втягивает именно нашу страну в войну, а не только Лукашенко или приближенных к нему различных чиновников или военных. Спадар Володимир, ну тепер перейдем до одного з таких підприємств. Так, власне, про утягування Білорусі. Про ваше розслідування. У Мінску з 2023 года будують секретний завод ударних дронів, стверджає, власне, ваша організація Белпол. Акурат сёння вы выпустили расследование, где называется «Докладная локация заводу, планованная вытворчая магутность, прибытковость, люди Лукашенки, якія стаять за проектом». Асаблівай увагай варта менавіта лакацыя. Так, Фрунзенскі район, Янкі-Маўра, 47. То бок завод баявых беспілотнікаў, законная ваенная цэль у выпадку канфлікту, паўстае каля жылой забудовы, школаў, дзіцячых садкоў. З інфармацыі Белполу за прадпрыемствам стаіць не толькі
Ніхто інший, як Віктор Шейман, а сам завод, нягледзячы на яўны мілітарны профіль, пакуль не фігуруе ў санкцыйных спісах. Як абяцаюць аўтары расследавання, ненадоўга. Так, ну і пра легальную цель, што гэта можа быць, і рызыкі з гэтым звязаны, мы яшчэ, я думаю, паразмаўляем. Але вось пытанне у меня канкрэтна па вашаму расследаванню ёсць. Адкуль у вас высновы ў гэтым расследаванні, што гэты завод, который нібыта ўжо нават пабудаваўся, вы кажаце, да? Ён будзе скіраваны на падтрымку вайсковай агрэсіі Расіі супраць Украіны. А ў тым выпадку, калі так будзе, я так разумею, ён і будзе законнай цэлю для украінскіх войскаў. Ну, смотрите, про законную цель это лучше спрашивать, конечно же, украинцев. Это явно вопрос не к нам, а мы констатируем просто факт, что в Беларуси производится, есть много разных производств, в том числе и это, где производятся дроны. БПЛА, разведывательные, так может для себя, для бяспеки Беларуси? Так вот, если продолжать, да, что по нашей информации у нас есть, скажем так, такие данные, что все вот эти БПЛА, которые там производятся, уже поставлялись в Украину и уже использовались в Украине. Это если мы говорим конкретно про «Миротворец» и еще «Миротворец-У» и «Аскалон». Это назвы, зараз нашим глядачам, это назвы дронов, якія паводле Белпола робяцца ў Менску. Это «Миротворец» и той другі. І вось вы адзначылі так, што акурат «Аскалон» вы параўноўвалі з іранскімі шахедамі. Ці, уласна, гэта дае падставу сцвярджаць, што Беларусь мае не ўласную распрацоўку, а, можа быць, пазычыла нейкія тэхналогіі іншых краін, таго ж Ірану, і каб гэта дазволіла паскорыць, напрыклад, працэс вытворчасці, ці каб гэта адпавядала патрэбам Расіі ў вайне. Вось што, на вашу думку, што гэта азначае, гэтая падобнасць да шахедаў? Из того, что я могу сказать, то порядка 1000 БПЛА производства вот этой компании уже поставилось в Россию и уже было применено Россией в войне против Украины. Если говорить про сотрудничество с Ираном, Пакистаном, например, то да, такое сотрудничество у Белоруссии имеется именно в рамках выполнения этого гособоронзаказа. Контакт, скажем так, Беларуси и того же самого Ирана установлен достаточно серьезный. Здесь также оказывают помощь и китайские различного рода компании, потому что не все. Режим Лукашенко пытается добиться того, чтобы была на территории Беларуси 100% локализация производства. Но, увы, так получается, что даже применяя там, условно там, различного рода иранские и пакистанские разработки, различного рода китайское оборудование, все равно 100% локализации добиться невозможно в настоящее время. И поэтому Белпол постоянно говорит, постоянно призывает к тому, чтобы санкционное давление на режим Лукашенко только усиливалось, потому что вот эти недостающие, как правило, чуть более 20% с точки зрения локализации производства, они как раз-таки добирают в странах цивилизованных западного мира, потому что есть вещи, которые невозможно там заменить китайскими какими-то вещами. Это есть какое-то оборудование, которое невозможно. Нават в иранских дронах? Если мы говорим про... Да. Ну, это производство, и там нужно оборудование, которое в Беларуси никогда не было. И там используются разработки, которые раньше Беларусь никогда... Такого раньше Беларусь не делала. И опять-таки, если говорить про Иран, то они больше контактируют с ними по поводу взрывчатых веществ. Это из того, что я могу сказать. На вашу думку, вось вельмі сур'ёзныя факты тут, якія пацвярджаюць інтэграванасць дзяржавы ў вытворчасць гэтых дронаў, фігуруюць у вашым расследаванні. Ці гэта будзе спрыяць таму, што ціск міжнароднай супольнасці узмоцніцца, бо мы бачылі некае пацяпленне, амерыканскія дыпламаты прыязджалі ў Менск дзеля вызвалення палітвязняў. Ці, на вашу думку, ўсё ж такі адкат назад рэжыму адбудзецца? Так, бо это вот рызыкі палітычныя, я яшчэ вот дакіну да Юлі, што нават вот эти 900 000 дронов, да, там, якія ўжо пастаўлены паводле вас
у Россию, и что это 1000 дронов робится на год, так, это вся загрузка этого завода, поводле вашего расследования. Ну так пару тыдняў тому Россия по 700 дронов запускала по Украине. Это не робіць надворье на фронте, а рызыкі палітычныя для Лукашенко и для Беларуси колоссальные. Як это вось... Опять-таки, мы говорим о том, что мы сейчас говорим с вами только об одном производстве. Есть еще производители чекана, есть еще производители, например, такого как Свислочь СВТ. Вообще на территории Беларуси производится 30-35 видов БПЛА различных. То есть там опять-таки ударные и разведывательные, то есть и учебные. И все это, в принципе, ориентировано именно на поставки в Россию. Потому что все предприятия Беларуси, которые это производят, либо возводятся, либо модернизируются за деньги русских. То есть наивно считать, что это будет передаваться потом, условно, каким-то другим странам будет продаваться, а это делается просто так. Если говорить про давление, то опять-таки мы же сталкиваемся с ситуацией, когда у нас есть в белорусских демократических силах так называемые деятели, которые постоянно говорят о том, что санкции нужно не только, скажем так, приостанавливать, но и снимать. И такими материалами, как про МЗКТ, который попал в 17-й пакет санкционный за то, что он помогал, ремонтировал технику, то есть «Искандеры», который ремонтировал МЗКТ, потом били по суммам. Такие расследования – это лишь только часть работы. Мы стараемся везде это продвигать, но, безусловно, помимо режима Лукашенко, нам противостоят и такие люди в том числе, которые везде повторяют о том, что с Лукашенко можно договориться, он адекватен, он вообще гуманист, его нужно признать и санкции как отменить. Мы, в свою очередь, говорим, что если отменить санкции, то такие предприятия будут только увеличивать объемы производимого. И повторюсь, БПЛА – это еще малая беда. Есть в Беларуси намного более серьезные предприятия и намного более объемное производство, которые полностью сориентированы на Россию, и их выход на производственные мощности запланирован к 2027-2028 году. Не так давно об этом, о этих годах говорила немецкая разведка, буквально на днях об этом говорил премьер-министр Польши Туск в контексте именно 2027 года и возможности перевооружения России к этому времени. Поэтому мы можем с уверенностью сказать, что то, что будет производиться и то, что уже производится в Беларуси, это рассчитано не только на войну в Украине, но и на будущий конфликт в том числе. Ну, калі вы ўжо прыгадалі прэм'ера Польшчы Дональда Туска, не магу вас не запытацца сёння, гэта адна з такіх галоўных навінаў у гэтай краіне, у Польшчы, пра тое, што паводле Туска затрымалі прынамсі 32 чалавекі за супрацоўніцтва з расійскімі спецслужбамі. Так, ну і ў нас ёсць такія звесткі пра 2 беларусаў сярод гэтых 32 асобаў. Там таксама грамадзяне Польшчы, Расіі, Украіны. Ну вось 2 беларуса, адзін з іх Сцяпан К, былы баец ММА, затрыманы ў Варшаве, падазраецца ў падпалах у Гданьску, Гдыні, Марках. Па версіі следства ён уваходзіў у групу і дзейнічаў па заказу расійскіх спецслужбаў, рыхтаваў дыверсію ва Вроцлаве, затрыманы ў 24 годзе, яму пажыццёвая пагражае. Другі Міхаіл А, 39 год, ён выведнай сеткі, удзельнік, так, быў затрыманы яшчэ ў 23-м улетку, як шпіён, цяпер абвінавачванне. Калі казаць пра беларусаў у Польшчы і вось партрэт таго прыдатнага для вербоўкі беларусаў у Польшчы, гэта хто, на вашу думку, калі такое магчыма? Такого какого-то единого алгоритма, по которому можно это определить, рассказать, нету. Здесь каждому человеку применяется какой-то свой индивидуальный подход. И, как правило, ну, это то, что, наверное, объединяет практически все категории людей. Все достаточно меркантильно, и все, весь вопрос упирается в деньги. Потому что мы знаем случаи, например, когда белорусы, которые находятся в странах Европейского Союза, помогали, например, в том же самом миграционном кризисе перевозить мигрантов от границы Беларуси и Польши дальше в Германию. И такие тоже случаи, вот, о которых вы сейчас описали, то есть о таких людях, в принципе, такие тоже случаи имеют место быть, как вы видите. Более про это сказать мы сейчас ничего не можем.
Ну і ми дякуємо за Дякуємо за ваше те, що вже свідчення, сказали. за вашу працю. Так, Владимир вже сказали. за вашу працю. Так, Владимир Жигар, представник об'єднання «Белпол», був гостем студії «Белсат». І, спадарства, вернемся до вынікаў апытання. Амаль палова наших гледачоў цвердзіць, што некае даверу няма да версіі следчага камітэта. Ну, вось, уласна, цікава, як усё ж такі афіцыйныя ўлады будуць адбудоўваць гэты давер. Ці не будуць? Варта было замоўчваць пра все тыя дроны, што заляталі на тэрыторыю. Ці не будуць, і праўда, мы не даведаемся ніколі, як сцвярджае у нас 38% нашай аўдыторыі. Гэта ўсе тэмы ў студыі «Белсат». Будзем удзячныя вам за ўпадабанні і лайкі, калі вы гэтага, каментары таксама, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Як гэта бяспечна зрабіць, можна паглядзець пад нашай трансляцыі ў Ютубе. Ну і цяпер, уласна, прапануем вам агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетак «Белсат онлайн» вашай увазе. Неймаверна, але ў сям'і Александра і Галіны Лукашенка сёлета залатое вяселле. Яны ажаніліся ў 1975 і афіцыйна не разыходзіліся. Больш пра Галіну ды іншых жанчын Лукашэнкі ў праграме «Навіны з будучыні» на YouTube-канале «Белсат Лайф». А пакуль давайте зірнём урывак. Сям'і Александра і Галіны Лукашенка ўспаўняецца паўстагоддзя. 50 гадоў таму малады і амбітны Лукашенка пашлюбіўся не з простую вясковую дзяўчынаю Галяй, а з дачкою намесніцы дырэктара школы, дзе вучыўся. Як толькі стаў прэзідэнтам, так адразу Галю пакінуў. Пра Галіну Радзівоновну, якая нарадзіла яму 2 асілкаў, нават згадкі няма ў афіцыйнай біяграфіі Лукашэнкі. 10годдзямі краіна назірала, як адна прыгажуня змяняла другую побач з Лукашэнкам, а часам і 2 адразу. Пры гэтым Лукашенка лічыць сябе прыстойным сем'янінам, бо не разводзіцца. Апошнім часам замест маладзіц для Лукашэнкі 2 нязменныя жанчыны. Першая – Наталья Івановна, а другая – асабістая доктарка. Без Святланы Канашэнкі Лукашенка нікуды. Падчас нарадаў яна сядзіць за дзвярыма. Падчас імпрэзаў заўсёды побач. І кавуны збірае, і дровы коле, і за сталом кампанію складзе. Падчас замежных ваяжаў абавязкова разам. І нават калі ён з аўтаматам бегае, доктарка прыкрывае ягоны тыл. А Галіна Радзівоновна зусім не раўнуе. Кажуць, цешыцца, што побач з ёй Лукашэнкі даўно ўжо няма. А калі яго ўвогуле не стане, дык паводле змененага Лукашэнкам заканадаўства яна пажыццёва будзе атрымліваць суму, роўную прэзідэнцкаму заробку. У музеі старажытнай культуры ў Менску можна ўбачыць маштабную і незвычайную надмагільную кампазіцыю скульптуры рыцара і 3 жанчын. Гэта надмагілля падканцлера Вялікага княства Літоўскага Паўла Сапегі і ягоных 3 жонак. Дарэчы, пра жонак, да. Цікавінкі пра экспанат. Тут якраз у чаце трансляцыі пытаюцца, колькі можна выспіярыць, так, Лукашэнку, як у папярэднім. Это все гісторыя наша, яна, кажуць, паўтараюцца. Так вось, пра гэты экспанат расказвае, натуральна, Цімох Акудовіч у сваёй праграме «Няпростыя рэчы» на YouTube-канале «Белсат History». А мы цяпер пакажам вам кавалак. У чым жа непаўторная каштоўнасць і унікальнасць артефакту для Беларусі? Па-першае, гэта адзін з нешматлікіх захаваных узораў манументальнай скульптуры позняга рэнесансу на нашых землях. Ён сведчыць пра высокі ўзровень мастацтва і культуры ў Вялікім княстве Літоўскім. Па-другое, надмагілля Паўла Сапегі не толькі мастацкі твор, але і гістарычны дакумент. Яно дазваляе нам лепей зразумець эпоху, жыццё, побыт магнатаў і іхнія вераванні і ўяўленні пра замагільнае жыццё. Па-трэцяе, гэта помнік, які нагадвае нам пра веліч роду Сапегаў, якія адыгрывалі ключавую ролю ў гісторыі Беларусі. І нарэшце, гэта яркі прыклад таго, як праз стагоддзі мы можам аднавіць і захаваць для будучых пакаленняў каштоўныя артефакты, якія ёсць неад'емнаю часткаю нацыянальнай ідэнтычнасці. Аўцюкі. Напэўна, шмат хто чуў пра такую вёску на Гомельшчыне. Ну, можа, і не чуў, але іх ёсць нават 2. І там штогод ладзяць фестываль народнага гумару. Сёлета фэсту споўнілася 20 гадоў, і сярод іншага ён запомніўся гасцям рэкордным хот-догам. Як гэта выглядала, паказалі нашы калегі з раніцай з Белсатам. Спачуваем, калі глядзіце, яшчэ не пад'еўшы. Давайте переносимся на вёску. Недавно пройшоў фестываль народного гумору у вёсцы Аўцюкі у Калінкінскім раёне. Все гэта ведаюць, мы яго рэкламавалі, дарэчы. І там, вот, самае, што заўважнае, я паглядзеў, прадставілі рэкордную для Беларусі страву. Гэта гіганцкі, 3-метровы, не ведаю, як паказаць, хот-дог. Глядзіце самі. 3 метры ў вышыню? Не, ў даўжыню, на жаль. Фастфуд амаль памерам шмат іксоў.
Эль приготовали у Калинковицком мясокомбинате. Там 3-метровая цельная сосиска, уявите, килограммы городнины, безліч соусов и кетчупов. Основу почали готовать еще с вечера, а на фестивале только додали некие ингредиенты и поспробовали усе гэты вот фастфуд, кто захотел. Аж слінкі цякуць Ну, мне з дрожжу. цікава, сосиска адным кавалкам ці згучаная 3 метры? Ну, это Не вытворчы працэс даведаемся. таямніцы. Перыядычна дзе-нідзе дзікія жывёліны ўцякаюць з зоапарку. У Таіландзе надумалі правесці, скажем так, вучэнні, каб падрыхтавацца да магчымых уцёкаў бегемота. Так вось, у ролі бегемота быў адзін з работнікаў зоапарку, на якога надзелі дужа забаўны строй, правда, лепей адзін раз убачыць у нашым інстаграме Белсату, і проста цяпер у эфіры. На гэтым у нас усё. Дзякуем спадарству за час, праведзены з намі. За вашыя каментары, таксама упадабанні. З вами працавалі Алесь Залеўскі І Юлія Лабанова. Да сустрэчы на Белсаце. Пакуль.